Нацыянальны парк Аркі. Але гэта ўжо зусім іншае месца. Месца, якое называецца сад д'ябла. Нешта такое. Сапраўды д'ябальскае, страшнаватае. Столькі усяго нечага такога. Гэта вельмі лёгкі хайк у параўнанні з тым, з якога мы вярнуліся, які мы выканалі. Тут проста сцяжынка, і не трэба падымацца ў горы, і ёсць цянёк. А мэта нашага падарожжа – арка. Самая доўгая, самая тонкая. І мы да яе дойдзем. We are in Arches National Park, and we are going to Devil's Garden trail. It's long trail, but we're gonna be doing only just one part of it, to Landscape Arch. Говори, але не иди.